Купалаўскі мемарыяльны запаведнік. Купалаўскі мемарыяльны запаведнік. Мемарыяльны запаведнік арганізаваны ў 1972 годзе. Ён уключае вёску Вязанка Маладзечанскага раёна і яе навакольныя мясціны па берагах ракі Вязанкі. Цэнтральнае месца ў ім займае сядзіба з хатай, у якой нарадзіўся народны паэт Беларусі Янка Купала, яблыневы сад, штучны вадаём, насаджэнне ліпы, бярозы, елкі, бэзу. А што значыць «штучны»? Як ты думаеш? Створаны, так? Яго там не было. А побач з хатай устаноўлены помнік паэту. У хаце філіял літаратурнага музея Янкі Купалы. На вялікім валуне, што каля хаты, выбіты словы паэта: «Тут бачу свой край, поле, рэчку і бор, сваю матку-зямлю, Беларусь». Вакол помніка Янку Купалу 60 кустоў руж. Столькі ж год пражыў пясняр. У 1982 годзе у гонар стагоддзя з дня нараджэння Янкі Купалы на тэрыторыі запаведніка пасаджана 100 маладых дубоў. Кожны год тут праводзяцца святы паэзіі, праходзяць злёты студэнтаў-філолагаў і гучаць словы паэта. На самай справе у Вязанцы вельмі-вельмі прыгожа, я раю табе там пабываць. Вось пабачыць, дзе нарадзіўся Янка Купала і чаму такі талент. Так, шмат мясцін, якія ён апісваў, менавіта адтуль. Ён бачыў гэтую прыроду, ён яе любіў, яна заспявала ў яго душы шматлікімі вершамі, словамі, так. І так, пытанні ёсць да мяне ці няма? Няма. Значит, пачынаем пісаць. Першы сказ. Мемарыяльны запаведнік арганізаваны ў 1972 годзе. Чырвоны радочак. Мемарыяльны запаведнік арганізаваны у 1972 годзе. У 1972 годзе. Проверяем. Мемарыяльны запаведнік арганізаваны ў 1972 годзе. Ён уключае вёску Вязанка Маладзечанскага раёна і яе навакольныя мясціны па берагах ракі Вязанкі. Ён уключае вёску Вязанка Ён уключае вёску Вязанка Маладзечанскага раёна. Маладзечанскага раёна і яе навакольныя мясціны. Навакольныя мясціны. Па берагах ракі Вязанкі. Па берагах ракі Вязанкі. Проверяем сказ. Написал, Коля? Добра, проверяем. Ён уключае вёску Вязанка Маладзечанскага раёна і яе навакольныя мясціны па берагах ракі Вязанкі. Цэнтральнае месца ў ім займае сядзіба з хатай, у якой нарадзіўся народны паэт Беларусі Янка Купала. Яблыневы сад, штучны вадаём, насаджэнне ліпы, бярозы, елкі, бэзу. Цэнтральнае месца у ім займае сядзіба з хатай. Сядзіба з хатай. У якой нарадзіўся народны паэт Беларусі. У якой нарадзіўся народны паэт Беларусі Янка Купала. Янка Купала. Яблоневый сад. Яблоневый сад. Штучны водоем. Штучны водоем. Насаджэнне ліпы. Насаджэнне ліпы, бярозы, елкі, бэзу. Проверяем. Цэнтральнае месца ў ім займае сядзіба з хатай, у якой нарадзіўся народны паэт Беларусі Янка Купала, яблыневы сад, штучны вадаём, насаджэнне ліпы, бярозы, елкі, бэзу. Побач з хатай устаноўлены помнік паэту. Побач з хатай устаноўлены помнік паэту. Побач з хатай устаноўлены помнік паэту. Написали так? Побач з хатай устаноўлены помнік паэту. У хаце філіял літаратурнага музея Янкі Купалы. У хаце філіял літаратурнага музея Янкі Купалы. Філіял літаратурнага музея Янкі Купалы. У хаце філіял літаратурнага музея Янкі Купалы. Чырвоны радок. На вялікім валуне, што каля хаты, выбіты словы паэта. Тут бачу свой край, поле, рэчку і бор, сваю матку-зямлю, Беларусь. Итак, чырвоны радочак. На вялікім валуне, на вялікім валуне, што каля хаты, што каля хаты, выбіты словы паэта. Выбіты словы паэта. Тут бачу свой край. Тут бачу свой край. Поле, рэчку і бор. Сваю матку-зямлю. Сваю матку-зямлю, Беларусь. Проверяем сказ. На вялікім валуне, што каля хаты, выбіты словы паэта. Тут бачу свой край, поле, рэчку і бор, сваю матку-зямлю, Беларусь. Чырвоны радок. Вакол помніка Янку Купалу 60 кустоў руж. Столькі год пражыў пясняр. Вакол помніка Янку Купалу Вакол помніка Янку Купалу 60 кустоў руж. 60 кустоў руж. Столькі год пражыў пясняр. Столькі год пражыў пясняр. Проверяем сказ. Вакол помніка Янку Купалу 60 кустоў руж. Столькі год пражыў пясняр. Чырвоны радок. У 1982 годзе у гонар стагоддзя з дня нараджэння Янкі Купалы на тэрыторыі запаведніка пасаджана 100 маладых дубоў. Чырвоны радочак. У 1982 годзе. У 1982 годзе у гонар стагоддзя з дня нараджэння Янкі Купалы у гонар стагоддзя з дня нараджэння Янкі Купалы з дня нараджэння Янкі Купалы на тэрыторыі запаведніка на тэрыторыі запаведніка пасаджана 100 маладых дубоў. Пасаджана 100 маладых дубоў. Проверяем сказ. У 1982 годзе у гонар стагоддзя з дня нараджэння Янкі Купалы на тэрыторыі запаведніка пасаджана 100 маладых дубоў. Чырвоны радок. Кожны год тут праводзяцца святы паэзіі, праходзяць злёты студэнтаў-філолагаў. Чырвоны радок. Кожны год тут праводзяцца святы паэзіі. Святы паэзіі. Праходзяць злёты студэнтаў-філолагаў. Праходзяць злёты студэнтаў-філолагаў. Ну что, проверяем? Кожны год тут праводзяцца, яшчэ раз, кожны год тут праводзяцца святы паэзіі, праходзяць злёты студэнтаў-філолагаў. Апошні сказ. І гучаць словы паэта. І гучаць словы паэта. І гучаць словы паэта. І гучаць словы паэта. Проверяем увесь дыктант. Купалаўскі мемарыяльны запаведнік. Мемарыяльны запаведнік арганізаваны ў 1972 годзе. Ён уключае вёску Вязынка Маладзечанскага раёна і яе навакольныя мясціны па берагах ракі Вязынкі. Цэнтральнае месца ў ім займае сядзіба з хатай, У якой нарадзіўся народны паэт Беларусі Янка Купала? Яблоневый сад, штучны вадаём, насаджэнне ліпы, бярозы, елкі, бэзу. Побач з хатай устаноўлены помнік паэту. У хаце філіял літаратурнага музея Янкі Купалы. На вялікім валуне, што каля хаты, выбіты словы паэта: «Тут бачу свой край, поле, рэчку і бор, сваю матку зямлю, Беларусь». Вакол помніка Янку Купалы 60 кустоў руж. Столькі год пражыў пясняр. У 1982 годзе у гонар стагоддзя з дня нараджэння Янкі Купалы на тэрыторыі запаведніка пасаджана 100 маладых дубоў. Кожны год тут праводзяцца святы паэзіі, праходзяць злёты студэнтаў-філолагаў і гучаць словы паэта.